Працоўны дзень у Алены Паўлечка звычайна пачынаецца ў 7 гадзін раніцы, завяршаецца ў 9 вечара. За гэты час неабходна вырашыць шэраг пытанняў і на ўласныя вочы ўбачыць, як выконваюцца дадзеныя раней даручэнні. На гэты раз асноўная тэматыка планёркі – инвестиции. Прежде всего, влаживаем ту прибыль, которая заработана предприятиями за предыдущий год. И, соответственно, мы направляем ее на развитие. То есть техническое переоснащение, на, опять-таки, возведение новых объектов, на улучшение инфраструктуры, на более высокопроизводительные станки, оборудование. То есть для того, чтобы в последующем, опять-таки, произвести более новые виды продукции с меньшими энергозатратными составляющими. И, соответственно, это и есть движение вперед. В целом, в течение года у нас, вот за прошлый год мы вложили, инвестировали 656 миллионов белорусских рублей. Частку гэтых сродкаў уклалі ў будаўніцтва жылля. Алена Паўлечка пераканана, ранейшыя падыходы да гэтага пытання састарэлі. Цяпер першыя паверхі прызначаны выключна для размяшчэння невытворчых аб'ектаў – аптэк, крам, пунктаў выдачы тавараў. У якасці абавязковага будаўніцтва пры кожным жылым доме дзіцячай пляцоўкі жыццё павінна быць максимально комфортным. Мозырь нельзя не любить, потому что это прекрасный город, замечательный ландшафт, город с озеленением большим, красивая река Припять, много исторических мест. Ну и самое главное, за что я люблю Мозырь, это за добрых, отзывчивых и талантливых людей, которым все по силам, которым все по плечу. Алена Паўлечка кажа, што ніколі не лічыла сябе чыноўнікам. Урэшце, калі пастаянна сустракаешся з людзьмі, не толькі ў службовым кабінеце, абавязкова будзеш жыць іх праблемамі. Всегда входит в курс дела, всегда хочет помочь человеку или лично, или в плане производственном, ну, во всех отношениях сегодня. Правильный подход, понимание человека, уважение к человеку. Особенно к простым людям, человек, который труда. Асаблівасць Алены Паўлечка, яна ніколі не павышае голас. Прычым тычыцца гэта як звычайных людзей, так і падначаленых. Кажа, што для дасягнення жадаемага ёсць іншыя спосабы ўзаемадзеяння. Людзі такія адносіны цэняць і, ў сваю чаргу, давяраюць свайму кіраўніку ва ўсім. Привыкли что-то экспериментировать, и то, что у нас получается с лучшим результатом в районе, мы стараемся не только распространить у себя среди сельхозорганизаций района, но и рассказать об этом нашим предприятиям в области и тех, кто приезжает к нам на учебу, на стажировку. Алена Паўлечка не толькі паспяховы кіраўнік района, але і шчаслівая маці дваіх дзяцей – Марыны і Дзяніса. Абодва выраслі ў вёсцы, а таму добра ведаюць, што такое праца і адказнасць за сваю справу. За дапамогай да маці звяртаюцца рэдка, узнікаючыя пытанні вырашаюць самі. Алена Паўлечка кажа, што сваімі дзецьмі вельмі ганарыцца. Я всегда приветствую их самостоятельность, потому что начиная от выбора колледжа, техникума, учебного заведения до сегодняшних их работы на предприятиях, организациях Мозыря, они выбирают, это их выбор, и я всегда это уважаю. Приветствую я всегда то, что они не пошли там, допустим, работать в областной центр или в Минск. Они любят этот Мозырь, они любят свою работу и гордятся этим. Поэтому я только приветствую то, что они любят нашу Мозырщину и своим трудом ее приукрасят. У сувязі са святам 8 сакавіка у Алены Паўлечка скарочаны працоўны дзень. Але ўжо ў нядзелю яна зноў будзе на рабоце. У планах наведвання некалькіх прадпрыемстваў і ўдакладненне планаў на бліжэйшы тыдзень. Олег Сенцюроў, Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько. Тэлерадыёкампанія «Гомель».